А Джинджер марила про маленький городчик на терасі у Нью-Йорку. Can you help us learn about fruit and vegetables? А сёння я падслухала, як Макс размаўляў з ім. I grow vegetables and fruits. We plant tomatoes and cucumbers. Ён марыў пра свой уласны сад. Wow, that sounds amazing! Unit 7, Lesson 4, In the garden and in the kitchen garden, у саді і городі. Back to Texas. Назад у Техас. Hello, guys! Welcome to our English lesson. Вітаю вас на нашому уроку ангельської мови. Минулий раз ми з Максом і Джинджер вандравали з Нью-Йорка аж на Техас. Так ім захацелася навчитися доглядати жывёл. Навчилися. Але не пройшло і 2 тижнів, як ім захотілося навчитися працювати у саді-городі. Що робити? Не будеш же городи по Нью-Йорку шукати. І вирішили яны go back to Texas, поїхати знов у Техас. Пагатоў, яны там уже шмат каго ведаюць. Oliver, can you help us? Олівер, допоможеш? Oliver! Джинджер набрала номер свайго сябра Сен-Бернара з техаскай фермы. Can you help us learn about fruit and vegetables? Можаш нам дапамагчы даведацца болей пра садавіну, гародніну? Sure thing! Уф-уф! Радасна адказаў ёй Олівер. У нас жа не толькі жывёлы на ферме, у гаспадара фермы ёсць яшчэ і гарод ля дома, і сад такі утульны, што вы наагул захочаце да нас пераехаць з Нью-Йорка, калі пабачыце яго. Ужо едзем, адказала на гэта Джинджер. We are on our way to you. Meet Kevin, the farmer. Знаёмцеся, фермер Кевін. Калі Джинджер і Макс прыехалі у, як называецца сталіца штата Техас? У Остін, правільна. Іх сустрэлі Сен-Бернар Олівер, якога вы ўжо ведаеце, і той самы фермер, якога вы таксама ўжо ведаеце, і які вучыў іх мінулы раз кароў даіць. Вось толькі раней мы не ведалі яго імя, так і называлі фермер. А сёння я падслухала, як Макс размаўляў з ім і называў яго Кевін. Паслухайце і вы размову Макса, Джинджер, Олівера і Кевіна і паспрабуйце запомніць, ці любяць Макс і Джинджер садавіну, гародніну. А калі любяць, дык чаму? Max and Ginger walk towards the kitchen garden. There they see the farmer, Kevin, and Oliver, working in the kitchen garden. Farmer. Hello, Max and Ginger. Oliver told me you wanted to have a look at our garden. Max. We just wanted to see what you do in the kitchen garden. Farmer. I grow vegetables and fruits in the kitchen garden. In April and May, we make flower beds and vegetable beds. We seed carrots, peas and beans, and we plant tomatoes and cucumbers. We have to weed them. I don't like this work, but I like to water them if there is no rain. I eat the fruits and vegetables and sell them to the market. Ginger. Wow, that sounds amazing! Farmer. Yes, vegetables and fruits are very healthy and delicious. Do you like vegetables and fruits? Max. I like vegetables and fruits very much. I eat them every day. They are good for my health and growth. Ginger. I like vegetables and fruits too. I eat them sometimes.
They are good for my fur and skin. Farmer: That's good to hear. Vegetables and fruits are good for everyone. Would you like to try some of the vegetables and fruits? Max: Yes, please. Ginger: Me too. Ну як? Зрозуміли? Ці люблять Макс і Джинджер садовину гародніну. Аня, Гош, вядома, любять, і вони так і сказали. I like vegetables and fruits very much. I eat them every day. They're good for my health and growth, сказав Макс. Садовину гародніну ён любіць і есть штодня, бо яна дапамагае яму быць здаровым і расці. Ginger: I like vegetables and fruits too. I eat them sometimes. They're good for my fur and skin. Ginger таксама любіць садавіну і гародніну, і час ад часу іх есць. Садавіна і гародніна карысныя для яе футры і скуры. To make vegetable beds. Капаць градкі. А ці запомнілі вы, што менавіта Кевін і Олівер робяць у гародзе? We make flower beds and vegetable beds. Мы робім кветнікі і градкі. We seed carrots, peas and beans. Мы сеем моркву, горох і боб. We plant tomatoes and cucumbers. Мы высаджваем рассаду памідораў і гуркоў. We have to weed them. Мы мусім іх палоць. Гэтую працу Кевін не вельмі любіць. We water them. Мы іх паліваем. Цяпер давайте прыбярэм усе дзеясловы з нашых новых выразаў і паспрабуем іх згадаць. Make vegetable beds. Прыбіраем слова make – рабіць. Пакідаем толькі vegetable beds. Seed carrots. Прыбіраем слова seed – сеяць. Пакідаем толькі моркву – carrots. Plant tomatoes. Прыбіраем слова plant – высаджваць. Пакідаем толькі tomatoes. Weed plants. Пакідаем толькі слова plants – расліны, а слова weed – палоць. Прыбіраем. Water plants. Прыбіраем слова water – паліваць. Пакідаем толькі расліны – plants. Ну як? Ці можаце цяпер аднавіць усю фразу? Ага. Што гэта было? Рабіць градкі? Правільна. Make vegetable beds. А наступнае, што там мы рабілі з морквай? Carrots. Правільна, we seed carrots. А што мы робім з памідорамі? Tomatoes. We plant tomatoes. Далей расліны мы яшчэ мусім прапалоць, мы іх полім. Weed, that's right, we weed plants. І нарэшце мы іх паліваем. We water plants, that's right. Mind your garden. Гадуйце свой сад. Увечары таго дня на ферме пад Остінам, штат Тэхас, Макс, стомлены і шчаслівы, сядзеў на кухні, піў тэхаскую гарбатку з джэмам, які прыгатавалі Олівер і Кевін, глядзеў на захад сонца і марыў. Ён марыў пра свой уласны сад. Калі-небудзь, думаў Макс, ён вернецца дадому, набудзе хатку ў новым свержані ці ў лоску, пасадзіць сад. Ён будзе абавязкова ў тым садзе make flower beds and vegetable beds, weed plants and water plants. А яшчэ ён паставіць заслончык пад яблыняй і будзе там раніцай піць каву і чытаць вершы. Вось такія планы ў нашага Макса. А што Джинджер? А Джинджер марыла пра маленькі гародчык на тэрасе ў Нью-Йорку. Там яна вясной будзе seed carrots and plant tomatoes. А ўвосень будзе збіраць ураджай. А ў вас, сябры, ці ёсць планы ўзгадаваць калісьці свой сад? Ці хаця б гарод? Would you like to keep your own garden? Or a kitchen garden? What will you grow there?
apple trees, pear trees, flowers, tomatoes. New words of the lesson. Новые словы гэтага урока. Ну што ж, сябры, сёння мы разам пабывалі на тэхаскай ферме і даведаліся шмат цікавага пра тое, як гадаваць сад і даглядаць гарод па-ангельску. Цяпер жа, як ураджай у кошык, збярэм нашыя новыя словы ў нататнічкі. To make vegetable beds – рабіць градкі. Літаральна – ложкі для гародніны. To seed carrots – сеять моркву. To plant tomatoes – высаджваць рассаду памідораў. To weed plants – палоць расліны. To water plants – паліваць расліны. На гэтым будзем развітвацца. Дзякуй вам за ўвагу і добрую кампанію. Take care and speak soon!